20 хвілін роботи за комп'ютером у неділю. Прикладно стільки часу адводзілася вучням Радастаўскай сярэдняй школы падчас урокаў інфарматыкі. Замест паўнавартаснага авалодання практычнымі навыкамі школьнікам даводзілася чакаць свабоднага комп'ютера, бо іх у класе на ўсіх не хапала. Тяжело было, по 2 ребенка на компьютере. Где-то менялись, кто-то усвоил, кто-то не усвоил. Очень тяжело. Кардынальна сітуацыя змянілася на пачатку года, калі школа атрымала 27 сучасных камп'ютараў, 10 якіх былі ўсталяваны ў класе інфарматыкі, што павялічыла агульную колькасць камп'ютараў тут больш, чым утрая. 100% укамплектаванне кабінета перавяло навучанне на якасна новы ўзровень. У меня работа, тишина полная, у каждого свой компьютер, каждое свое место. Превосходно. Обычно мы сидели вдвоем за компьютерами, а сейчас можно сидеть одним и работать одной, рассчитывать только на свои силы. Больш за палову партый размеркавалі па вучэбных кабінетах, 2 камп'ютары ўсталявалі ў настаўніцкай. Эти компьютеры нам позволили разнообразить образовательную деятельность, подготовку к урокам, также и внеклассные мероприятия, нам их не хватало. Перадача тэхнікі адбылася ў межах беларуска-паўднёва-карэйскага супрацоўніцтва. У рамках праекта «Зялёныя камп'ютары з любоўю». Яго задача – інфарматызацыя электроннай адукацыі ў Беларусі. Ужо назапашаны пэўны вопыт супрацоўніцтва, таму работа ў гэтым накірунку будзе працягвацца. Беларусь – гэта зручны масток, які звязвае Азію з Европай, таму не толькі інфармацыйныя тэхналогіі разглядаюцца як поле для ўзаемавыгаднай дзейнасці дзвюх нашых краін. Гуманітарную місію ў Драгішынскім раёне пасольства Рэспублікі Карэя ў Беларусі рэалізавалі сумесна з Нацыянальным агенцтвам па развіцці інфармацыйнага грамадства. Тацяна Абдгусаім, Анастасія Цыкун, Александр Дьяченко, тэлерадыёкампанія «Брэст».